Зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Праўда ж пазналі, вядома ж, культавая паэтка Наталля Арсеньева і знакаміты гімн «Магутны Божы», які вырас з верша «Малітва» ці «Малітва за Беларусь». Прывітанне, сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы паговорым сёння пра Наталлю Арсеньеву, адну з улюбёных беларускіх паэтак на сёння, але ж адначасова адну з самых ненавісных і забароненых савецкай уладай і сённяшнімі яе духоўнымі наступнікамі лукашэнкаўскім рэжымам. Паэтка, чыё выбраная, прызнаная экстрэмісцкімі матэрыяламі. Паэтка, якой няма і на сёння быць не можа ў школьнай праграме. Паэтка, чый помнік у музеі Алеся Белага ў Старых Дарогах прыбралі далей ад вачэй з ініцыятывы беларусафобкі і прапагандысткі Бондаревай. Паэткі, чый гімн «Магутны Божа» даў імя цэламу міжнароднаму фестывалю духоўнай музыкі, што праводзіцца з 90-х у Магілёве, а у 21-м пасля выбуху пратэстаў і рэпрэсій зразумела зрабіўся немагчымым. Паэткі, якая пражыла вельмі доўгае жыццё ад самага пачатку да практычна самага канца 20-го стагоддзя і паспела на свае вочы пабачыць і перажыць шмат чаго. Якая большасць свайго жыцця правяла ў той ці іншай эміграцыі, доўгія дзесяцігоддзі ў вымушанай эміграцыі на іншым кантыненце, але заставалася палымянай беларускай патрыёткай, не кажучы пра выдатную беларускую паэзію. Давайте разбирацца, сябры, як гэта стала магчымым. Будучы нобелеўскі лаўрэат, Алесь Бяляцкі ў 97-м годзе ў газеце «Лім» адгукнуўся на першае выбранае паэткі ў 90-х гадах, якое выйшла ў Беларусі, кнігу «Яшчэ адна весна». Што мяне найбольш здзіўляе ў жыцці Наталлі Арсеньевай, дык гэта яе нармальны ўзрост. Хоць кожны раз, калі думаю пра яе, прыходзіцца сябе пераконваць. Так, яна сучасніца Максіма Богдановича. І нашая сучасніца. Некалі з 1914 по 16 год яна, Наталля Арсеньева і Максім Богданович хадзілі па адной і той жа ўзбярэжнай Волгі, у Яраслаўле і хутчэй за ўсё нават сустракаліся, не ведаючы, хто ёсць хто. Калі думаю пра жыццё і творчасць Наталлі Арсеньевай, у мяне заўсёды ўзнікае гэтая паралель з Максімам Богдановичам. Ён адарваны ад роднай беларускай стыхіі на тысячы кіламетраў, і яна, руская па нацыянальнасці, якая таксама амаль не жыла ў Беларусі. Якім цудам іх прыбіла да такога непрытульнага берага беларушчыны. Сама паэтка раз-пораз згадвае пра сябе ва ўспамінах, якія я буду раз-пораз цытаваць па кнізе, версія аўтарскай перадачы Сергея Дубаўца «Вострая брама». Дык вось, нарадзілася я ў Баку, на Каўказе, на Каспійскім моры, дзе бацька мой быў тады начальнікам бакінскай мытняй акругі. Але калі мне не было яшчэ і 2 год, бацьку майго перавялі на захад, спачатку на Валынь, а тады ў Вільню. Вільню я і лічу сваёй сапраўднай бацькаўшчынай, бо толькі тут я пачала памятаць сябе, пачала жыць свядомым жыццём, тут я вырасла, вучылася, пазнала добрае і благое, і гора, і радасць. Вільню я люблю, і па ёй толькі я сумую. Бацька будучай паэткі, як вы зразумелі, быў расійскім чыноўнікам. Маці Арсеньевай была школьнай настаўніцай, якая, адышоўшы ад працы, парупілася пра добрую адукацыю для сваёй дачкі. Потым у цяжкія дні яна будзе здабываць сабе на хлеб, выкладаючы французскую і нямецкую мову. У Наталлі Арсеньевай былі 2 сястры і брат. У дзяўчыны вельмі рана абудзіліся творчыя здольнасці, але спачатку цягнула не да словаў, а да фарбаў. Яна малюе. Я, напрыклад, насамперш пачала маляваць. Ад найменшых год мяне цікавіла ўсё навокал, асабліва колеры. Яшчэ зусім малым дзіцём я гадзінамі магла глядзець на вячорнае неба, сачыць у ім змену адценняў. Як толькі я навучылася трымаць алавік у руках, мне захацелася перадаваць гэта ўсё на паперы.
Не было паперы, і я пэцкала вокладкі кніжак, драпала кійком гладкія сцежкі нашага саду, за што мне часта даставалася. Памятаю, будучы ў 5 класе гімназіі, я намалявала вуглём партрэты ўсіх маіх сябровак, як казалі, вельмі падобныя. Мне вельмі хацелася маляваць. І гэтак было праз усё дзяцінства, год да 14. Я доўга была дзіцём, маючы 14 год, я яшчэ з усёю уцехаю гуляла ў лялькі. Аб вершах я тады і не думала, гэта прыйшло пазней. Першы верш Наталья Арсеньева напісала таксама ў 14, з тэхнічных прычынаў гэта быў рускамоўны верш. Кажуць, ён называўся «Облака», кажуць, ён апісваў доўгі летні дзень. Беларуская мова прыйдзе на змену рускай пазней, але прыйдзе незваротна. Арсеньева ніколі не будзе двухмоўнай паэткай, якая скакала з мовы на мову. А каб адбылася гэтая фенаменальная сустрэча расіянкі, дарэчы, далёкай сваячкі Лермонтавай, невыпадковае супадзенне з бабуляй расійскага паэта, эксцэнтрычнай дварянкай Арсеньевай. Каб адбылася гэтая сустрэча, юная паэтка мусіла спачатку з'ехаць у Расію, у эвакуацыю ад Першай сусветнай, а потым вельмі складана вяртацца ў Вільню ўжо другі раз. Вяртаючыся з расійскага бежанства ў Вільню, сям'я паэткі супынілася ў вёсцы пад Дрысаю. Цытую. Сёння, з перспектывы часу, я бачу, што месяцы, пражытыя пад Дрысаю на вёсцы, літаральна ў голадзе і холадзе, выйшлі мне на вялікую карысць. Справа ў тым, што тут я ўпершыню сутыкнулася, і то зусім беспасярэдня з беларускую вёскаю і найчысцейшай беларускую мовою. Мы жылі ў невялікай сялянскай хаце разам з гаспадарамі, лінівым Юркам і ягоную спрытную, злосную, але вельмі працавітую жонкаю. Тут я пачула ўпершыню і беларускія песні, і беларускія казкі. Я вельмі ўсім гэтым зацікавілася. І вёска, і песні, і людзі, і мова падабалася мне незвычайна. Гэтыя словы святая праўда, але ж адрэдагаваная для афіцыйнага жанру апублікаваных мемуараў. А як было насамрэч з гэтай мовай і гэтай песню, згадвае літаратар Уладзімір Арлоў, які быў знаёмы з Натальяй Арсеньевай, сустракаўся з ёй у Амерыцы у ейным Рочестары. Так бы мовіць, знайдзіце 10 адрозненняў. Аднойчы заночылі ў вёсачцы. Незнаёмых падарожнікаў прынялі беларускія сяляне Юрка з Аўдотці. Уначы 16гадовая дзяўчына раптоўна прачнулася ад іх валтузні. Гаспадыня прыгразіла мужу такімі словамі: «Не лезь, а то юшку спушчу». Вось гэтае таямнічае слова «юшка» і стала для будучай зоркі ключыкам да мовы. Але каб мова і творчыя імпульсы загаварылі пра сябе на поўніцу, паэтка мусіла трапіць у Віленскую беларускую гімназію. У беларускай гімназіі выкладала цэлае сузор'е выдатных культурных дзеячаў. Напрыклад, Адам Станкевіч, Браніслаў Тарашкевіч, Антон Луцкевіч, Аркадь Смоліч. І, безумоўна, Максім Гарэцкі. Постаць першай велічыні ў беларускай літаратуры, але таксама ў літаратуразнаўстве і педагогіцы. Максім Гарэцкі, які стаў настаўнікам беларускай мовы і літаратуры для юнай Арсеньевай. Паэтка потым напіша пра яго як пра свайго улюбёнага педагога. Думаю, што ўсе сэнсы слова «улюбёны» тут дарэчныя. На змену Юліям Цэзарам і Рычардам Львіным сэрцам прыйшоў, зусім зразумела, Гарэцкі. Першы жывы чалавек, які мне падабаўся, а мне было тады ўжо 17 год. Ці дзіва, што гэта сталася яшчэ адным стымулам як найлепшага пазнання і апанавання беларускай мовы. Я доўга не адважвалася гаварыць аб тым, што і я пішу. Гарэцкаму. Зрэшты, якая з гэтага была б карысць? Гарэцкі і расійскія вершы. І я маўчала, і вучылася, і чытала.
Гарэцкі і расійскія вершы. Юнай Арсеньевай хапала розуму і густу бачыць недарэчнасць у звяртанні да яго з расейскамоўнай творчасцю. І яна намагаецца і складае першыя вершы па-беларуску. Выходзіць выдатна. Калі дзяўчына наважылася і паказала Гарэцкаму тое, што ў яе выходзіла, ён на першы позірк паставіўся стрымана, нічога не сказаў, узяў тэксты, але потым ва ўрачыстай атмасферы на гімназічнай лінейцы прачытаў іх уголас усім навучэнцам, суправадзіўшы каментаром: у Беларусі расце новая Буйлянка, новая Канстанцыя Буйло. Потым, калі у Наталі Арсеньевай у Вільні у выдавецтве Барыса Клецкіна выйдзе першая кніга «Пад сінім небам» з вершамі пачатку 20-х, там будзе і верш «Красавік», прысвечаны Максіму Гарэцкаму. Неба сіняе, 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 ані межаў у ім, ані дна. На зямлі ж прыгажуней княгіню пазірае мне ў вочы весна. Лазнякі срэбным пухам акрыліся, ветер пыл панад імі мяце, тут пралескі ў раўку затаіліся, серацінай фіалка цвіце, там жаўцеюць вяночкі вясновыя, красак нейкіх нязнаных яшчэ. Там ізноў залатыя, лілёвыя, з іх вясна дываны свае чэ. Як тут ціха, ні гулу, ні гоману, пачынае над сум засынаць, ды душою жывою, нястомную, чую ўсё ж я, што ўсюды вясна, і нічога мне ўжо не жадаецца, ні кахання, ні светлых мінут. У душы маёй штосьці зрываецца, што не ўзнак адцвітае. А тут фіалкі цвітуць цёмна-сінія, сеюць водар салодкі вясны, што брыдзе прыгажуней княгіню, рассыпае вясновыя сны. 22 год. Першая кніга Арсеньевай, потым доўга да 40-х гадоў не было другой, першая кніга была сустрэта з энтузіазмам, з'яўляліся рэцэнзіі. Арсеньеву з лёту далучылі да класікаў, да жывых класікаў, як наймаладзейшую на беларускім парнасе. Разам з тым, ранняя паэтыка Арсеньевай, паэтыка чыстай красы, калі можна так сказаць. У паэткі, відавочна, быў паэтычны настаўнік, і гэта Максім Богданович, якога я ўжо згадваў, з чыім лёсам у яе так шмат агульнага. Богданович, у якога яна вучылася паэтыцы, паэтычнай медытацыі, кніжнай паэзіі, дбайнаму падбору найлепшых словаў у найлепшым парадку, музыцы, чуйнаму стаўленню да прыроды у гармоніі, з якой паўстаюць вершы. Вясна, лета, асабліва восень, змена паравінаў года, ўсё гэта адлюстроўваецца ў яе вершах. А яшчэ ёсць у ранняй Арсеньевай нізка вершаў «Зачараваны кут», якая бачыцца мне наўпроставым водгукам, працягам размовы з Богдановичам, з ягонаю нізкаю у «Зачараваным царстве» з кніжкі «Вянок». Як і Богданович, Арсеньева малюе беларускіх міфалагічных істот, беларускае паганства, вадзянікоў, лесуноў і іншых. Але паэтка развівае матывы папярэдніка далей. Згадайма Міхася Стральцова і ягонае эсэ «Загадка Богдановича», дзе ён верш па вершы, нізку па нізцы аналізуе Богдановичавыя вершы. Вось жа, калі у Богдановича міфалагічнае зачараванае царство як бы малюецца ў дапатопную пару, чалавеку яшчэ няма месца ў гэтым глыбока архаічным першасным свеце, то Арсеньева малюе апошнія хвіліны памірання гэтага ідэальнага свету, бо
прыходзіць чалавек са сваёй логікаю, са сваім спажывецкім стаўленнем да прыроды, са сваімі сякерамі, якія вырубяць лясы, са сваёю этыкай, якая не цярпіць іншых. Чалавек, які выцесняе, выпіхвае, а ўрэшце рэшт знішчае гэтае чарадзейнае царства. У пэўным сэнсе можна сказаць, што Арсеньева піша экалагічную паэзію. Гулка грымелі ў бары тапары, гул не ўсціхаў ад зары да зары, падалі з енкам пакутным сасонкі, стан выгінаючы тонкі і гонкі. Дзесьці ў гушчары, на днішчы лагчыны, у жаху няўсцішным дрыжэлі асіны, смягнуў маліннік на лядах і сох, шэры, карчамі развораны мох. Працяг гэтага вершу Лясун фактычна ёсць плачам па забіванні пракаветнага міфалагічнага беларускага свету. А вось уже верш «Лебедзінае возера», дзе чалавек таксама выглядае знішчальнікам, агрэсарам і забойцам, ніштожачы жывую прыроду, лебедзяў і самога лебедзінага князя. Зноў паралель з Богдановичам, згадаем Астраціма Лебедзя. Людзі, што ж, як людзі, сэрцы гэткія, выкавала доля ім, як з клеткі, бо вырвуцца, усіх крыўдзяць, месц пагадаю, свет заліць, мячом жывуць, ды з вадаю. З крадам ля вады яны цікаліся, ціха ў трысці яны згукаліся, стрэлы павыцягвалі калёныя, лукі панацягвалі з праклёнамі і пабілі матак з лебедзёнкамі. Ажно пух вскрыў ваду сівой пялёнкаю. І яшчэ адна жыхарка міфалагічнага царства Арсеньевай – балотніца. Балотніца, што дзесь на кароткай назе яшчэ з Міцкевічавай свіцізянкаю. Сустрэча з гэткаю спакусніцай земному мужчыну небяспечная, але увага, як яна даходзіць да такога жыцця. Зразумела, чалавечая, а наўпрост кажучы, мужчынская падступнасць. Паслухайце, як таленавіта стылізуе Арсеньева фальклор. Ой, бяда моя, бяда горкая, усцяжне збудзецца, сэрцам торкая, на нядолю маю, на нешчасцейка, загубілі мяне вочы ластаўку, загубілі, з бядою сасваталі, бровы цёмныя ды крылатыя, з імі соладзі не наірвала я, загубіла адно душу шчырую, дзе ж спачну цяпер, нестрывалая, ой, немаша ка мне, нідзе выраю, мела любага, з ім хадзілі мы у сутань сцежкамі ненастылымі, ой, любіла яго я, ой, песціла, а ён знік, не сказаўшы, дзесцейка, кон дзявоцкі мой, бяда горкая, усцяжне збудзецца, сэрцам торкая. Не магла я жыць, не адна ж была, хай адна, адна насупроць сяла, не дзяды над малеча усміхалася, як явулка ішла, калыхалася, як у спёку, пад світкай ваўнянаю. Я хавала ад іх несхаванае. Як жа моцна потым памяняецца паэтыка Арсеньевай, гэтай песняркі, паўтаруся, чыстай красы на першых парах сваёй творчасці. У 40-х гадах мы пачуем абсалютна іншую Арсеньеву, палкую, публіцыстычную, паэтку-аратара, паэтку, якая перастае пісаць нюансамі, а робіць гэта надалей шырокімі шчырымі мазкамі, так, каб гучаць на ўвесь голас. Але спачатку мусіла адбыцца сустрэча. Сустрэча з мужчынам жыцця Арсеньевай, з Францам ці Францішкам Кушалем, беларускім патрыётам, вайскоўцам, мройцам пра незалежную беларускую дзяржаву. Толькі вось цынічнае 20-е стагоддзе не пакідала тэрыторыі для здзяйснення гэтых мараў. Таму Кушаля, а разам з ім і
ягоную жонку Наталлю Арсеньеву кідала ў самыя розныя прыгоды, і далёка не заўсёды гэтыя прыгоды былі добрымі. Баявы афіцэр, узнагароджаны за службу яшчэ ў царскай Расіі, Кушаль выбірае для сябе як меншае зло Польшчу Пілсудскага і пачынае там кар'еру вайсковага афіцэра. А Наталля Арсеньева мае лёс афіцэрскай жонкі, ездзячы з ім на месцы ягонай службы, збольшага на польскім памор'і. Хелмна доўгія гады, крыху карацей Равіч. У Хелмне і Равічы паэтка шмат піша філасофскую лірыку, піша аўтапаэтычную лірыку, вершы пра тое, як пішуцца вершы пра самаадчуванне, самаўсведамленне ў свеце паэта унутры сваёй паэзіі, унутры сваёй творчасці. Стварае велічны твор «Лебедзіная песня», прымерваючы гарацыўскі вінок. Яна не ведае, якую лебедзіную песню напраўду яна спяе неўзабаве. А пакуль удумлівая самарэфлексія сам-насам з прыродаю, якой паэтка па-добраму зайздросціць, бо чалавечая экзістэнцыя не такая сапраўдная, як існаванне прыроды. Паслухайце верш пра гэты прыродны кругаварот з лірычнай гераіняй Наталлі Арсеньевай, якая выяўляецца тут лішняй. «Заміж мяне. Я не жыву весной, рунеюць сенажаці, курэе сіні дым над кратамі палёў, і за мяне цвіце над шэрай пасмай гаці празрысты белы пух вербін і тапалёў. Я і летам не жыву, бо за мяне сінеюць у поле васількі, хінуцца каласы, і жаляцца пяюць на жоўтых пожнях жнеі, маёй зыркой тугой дрыжаць іх галасы. А ўвосені зноў заміж мяне асіны, чырвоны гасяць жар у рэдкім тумане, і плача дробны дождж, так нудна, несупынна, па сонцы і вясне. Але заміж мяне». Равіч, 1937. Каб паэтка радыкальным чынам памяняла свой голас, мусіла адбыцца катастрофа. Катастрофай была Другая сусветная вайна, якая змяніла ўсе планы, якая зноў паказала беларусам, што мы яшчэ не суб'екты ўласнай гісторыі, якая на практыцы зрабіла адных беларусаў ворагамі іншых. І сям'я Кушаля і Арсеньевай была ў гэтым віры закручаная. Францішак Кушаль, польскі афіцэр, мусіць здацца ў палон саветам. Францішак Кушаль трапляе ў лагер для польскіх ваеннапалонных у Старабельску. З лагеру ў Старабельску адна дарога, як вы разумееце, у Катынь. І сярод 4000 вязняў Кушаль был рэдкім, хто адмінуў гібель, хто на валасок размінуўся са смерцю. Але, магчыма, цана, якую ён заплаціў за выратаванне, была высокую. Кушаль трапляе на Лубянку. З Кушалем працуюць чекісты так, як, відаць, яны умеюць. Наталля Арсеньева з 2 сынамі, як жонка ворага народу, фактычна трапляе ў высылку ў Казахстан. Але досыць хутка з гэтай высылкі вяртаецца, як і досыць хутка вяртаецца з Лубянкі Кушаль, і гэта наводзіць на роздумы. Потым савецкія ідэолагі, ворагі гэтай сям'і будуць пырскацца атручанай слінай і казаць на прадмет таго, што іх спакусілі, іх завербавалі, іх зрабілі агентамі. Згадвалі нават яе магчымую агентурную мінушку. Казбіч, зноў прывітанне Міхаілу Лермантаву, яго герою нашага часу. Але наколькі шчырай была любоў Кушаля, скажем, да саветаў, выразна відаць па адным факце. Пры першай магчымасці ён пераходзіць на бок немцаў і прапануе ім сваё супрацоўніцтва ў якасці прафесіянала, вайсковага афіцэра.
Наталья Арсеньева апынаецца ў Менску і актыўна публікуецца ў беларускай газеце, якую не лаяў за калабарацыянізм толькі лінівы. Але ці быў у нашых сямейнікаў выбар? У нас, выхаваных на савецкай ідэалогіі, часам устаюць валасы дыбам ад такіх думак, але падумайце, ці шмат чым супрацоўніцтва з нямецкімі акупантамі адрознівалася ад любой формы супрацоўніцтва з акупантамі савецкіх. Так, нацысты не былі анёламі, але ці былі анёламі сталінскія сокалы ў гады вялікага тэрору. Францішак Кушаль відочна таксама не быў анёлам. Партызаны спалілі маёнтак Кушаляў, але ў падрыхтаваным падпольшчыкамі тэракце загінуў старэйшы сын Кушаля і Арсеньевай. А гісторыю іх калабарацый найбольш мудра і адначасова па-пісьменніцку элегантна апісвае ў сваёй перадачы «Вострая брама» Сергей Дубавец. У савецкай літаратуры Наталья Арсеньева і Францішак Кушаль нярэдка называюцца калабарантамі, якія супрацоўнічалі з нямецкім акупацыйным рэжымам. Але гэта толькі доля праўды пра іх. Насамрэч, яны былі калабарантамі ў шырэйшым сэнсе гэтага слова. Іх супрацоўніцтва з чужой уладай цягнулася праз усё жыццё, да самай эміграцыі. Спачатку гэта была акупацыя расейскага царызму, таго рэжыму, пад якім яны нарадзіліся, пайшлі ў школу і набылі прафесію. Потым гэта была польская акупацыя, пад якой яны ажаніліся, нарадзілі і паставілі на ногі дзяцей. Наступная акупацыя савецкая. Самая кароткая, 1,5 году, але самая цяжкая, бо амаль усю яе давялося правесці ў канцлагеры ў Казахстане і ў турме на Лубянцы. Пасля гэтага прыход чарговай акупацыі, нямецкай, яны ўспрынялі як вызваленне. І, напэўна, інакш не магло быць. Для нас істотней тыя вершы, якія піша Наталья Арсеньева ў акупаваным Менску з 40-х гадоў. Вось яна, так наіўна, так іначай прадказаная ў польскім равічы лебядзіная песня, якую запяе аўтарка, з болем за усю Беларусь і усіх беларусаў. Паэтка, якая спрабуе устаць на трагедыі і пашкадаваць, паспачуваць і гэтым, і тым, і сынам з берагоў Дняпра, і сынам з берагоў Рэйна, і, канешне, беларусам, якіх раскідала па два бакі крывавага змагання. Паэтка мроіць сваю Беларусь, паэтка думае сваю Беларусь, паэтка думае пра яе ацаленне і ейную будучыню. Паэтка піша пранізлівыя радкі, блізкія і зразумелыя кожнаму з нас часоў рэпрэсій 20-го году і часоў вялікай вайны, якая пачалася ў 22-м. Ці застаецца месца для чыстай красы, калі навокал сеецца смерць, калі навокал чыніцца забойства. Калі гучаць гарматы, музы мусілі б маўчаць, а калі не, то які мусіў быць гэты голас музаў чутны праз гарматы. Сягоння. Мне кажуць, што пісаць заўсёды, усюды можна. Папера, алавік, натхненне, верш гатоў. Паэт абы прысеў, а верш змайструе, зложыць з радкоў, як сена ў мірх. Патрапіць, скідаць стог. Але пра што пісаць? Прарокам быць па часе? Нізаць каралі роз? Вянок асенні віць. Пажарышча ў дзікіх. Мой верш і так не згасіць, не змые з душ людскіх пурпуравай крыві. Да праўды, што пісаць і заўтра, і сягоння, трупоў не ўваскрасіш, санетам аб вясне. Сягоння, кожны верш хаўтурным звонам звоніць, найлепшай рыфмай рот галодны не заткнеш. Пісаць аб салаўёх, аб снежнай белі вішняў, замоўклі салаўі пад медны рык гармат, а белы вішня ў снег таксама смешна лішні, сталёвы гостры штык, напіша вершаў шмат. Няхай жа свет гарыць, хай плавіцца ў горне грымотных новых дзён, куецца як нарог. Нарэшце мой паэт харэе ямбы з горня і зноў пачне пісаць.
гуслярить. Даў бы Бог. Менск, 1941. А ў 42-м годзе Арсеньева напіша самыя славутыя свае вершы, узнёслую публіцыстыку, прапушчаную праз лірычны талент. Гэтыя пачаткі рытарычны і шчыра-лірычны будуць ураўнаважаныя ў ейных найлепшых тэкстах. Вось адзін з іх. Жыве Беларусь! Радасць жаўранкам звоніць над хмарамі. Хай не згледжу яе, не збяру. Дні насталі важкія, змагарныя. Зноў спрабуе расці Беларусь. Зноў спрабуе і з думкамі нашымі, з дзіўнай, кволую музыкай слоў. Слоў, што кпілі з іх ворагі, страшылі, што ледзь ветрам іх не замяло. Наша ж мова, цудоўная, спеўная, умее спелым калоссем шумець, галасіць навальніцай улеўнаю, вераснёвую, медзяй звінець. Наша мова, выкутая з золата, не ржавее, блішчыць, зіхаціць. Гэта мова паэтаў і волатаў, скарб, які нас трымаў пры жыцці. Каб не мова, даўно б мы растаялі, расплыліся бы мглой між чужых, збеглі ў вырай гусінаю стаяю, але з мовай і мы будзем жыць днямі яснымі, новымі. Пойдем с тобою ў гару, наша жытная і васильковая, не смяротная Беларусь. Менск, 42. І нарэшце у тым жа 42-м годзе паўстае культавы, як паказаў час, верш «Малітва», які большасць з вас, я упэўнены, ведае на памяць. Важна, што верш захаваўся і ў аўтарскім чытанні, то, магчыма, вы падхопіце і мы прачытаем гэта разам. Молитва. Могутный Боже, владар сусветаў, велізных сонцаў і сэрц малых, над Беларусей тихой і ветлай рассып праменне свае хвалы. Дай спору працы будённай, шэрай, на хлеб штодзённы, народны край, павагу, сілу і веліч веры ў нашу праўду, у прышласць дай. Дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Праз некалькі гадоў, дзякуючы іншаму вялікаму беларускаму таленту, кампазітару Міколу Равенскаму, паўстане песня, гімн «Магутны Боже». Калі мы паслухаем, як гэта рабіла сама Наталля Арсеньева, зразумеем адну дробную памылку, якая была зробленая кампазітарам, і гэта аукаецца ў гімне. Над Беларусей тихой і ветлай трэба прамаўляць згодна з воляю Арсеньевай, і тады рытм робіцца рэгулярным, і не трэба спатыкацца на «зрабі свабоднай», «зрабі шчаслівай», як спяваецца ў гімне, альбо «і веліч веры», хоць прадказальна было б «і веліч веры». Каб не збівацца на філалагічныя драбніцы, давайте паслухаем Зору Кіпель, яе успаміны пра тое, як упершыню выконваўся «Магутны Боже». А выканалі яго 29 лістапада 1947 году на багаслужбе ў Остергофене. Гэта было сапраўды экуменічнае маленне за Беларусь. Вось жа, на беларускай каталіцкай службе у нямецкім касцёле і прагучэў першы раз гімн «Магутны Боже», калі прысутныя беларусы, як каталікі, гэтак і праваслаўныя, у дружным хоры узнеслі свае малітвы. Помніцца, прыйшла я на службу крыху пазней і стаяла ззаду царквы, сама адна. Мама спявала ў хоры, хор спяваў цудоўна, спадар Равенскі заўсёды вымагаў ад сваіх харыстых перфекцыі. «Магутны Боже» зрабіў на мяне такое глыбокае ўражанне, што я не магла стрымаць слёзы.
Хоць і сорам было плакаць, бо я стаяла адна, нікога з беларусаў паблізу не было, усе стаялі наперадзе, не было з кім абмяняцца першымі ўражаннямі, але гэты момент, калі я ўпершыню пачула магутны Божа, назаўсёды застанецца ў маёй памяці. І колькі б разоў пасля гэтага я не чула нашую малітву, кожны раз у мяне на вачах слёзы. Хто толькі не спяваў гэты гімн. На аднайменным фестывалі духоўнай музыкі яго хорам спявалі ўсе ўдзельнікі. Падчас беларускіх пратэстаў гэты гімн спяваўся спантанна ў самых нечаканых месцах людзьмі ў масках, музычныя перформансы, з якіх паўстаў вольны хор. Напрыканцы вайны Кушаль і Арсеньева апынаюцца ў Берліне, а пасля яе на тэрыторыі заходняй Нямецчыны ў розных лагерах для так званых перамешчаных асоб. Беларускія лагеры ў Рэгенсбургу, у Міхельсдорфе і не толькі ў іх. Наталля Арсеньева выкладае ў беларускай гімназіі імя Янкі Купалы для беларусаў Нямецчыны. Удзельнічае ў розных беларускіх святочных пастаноўках. Яна адна з заснавальніц літаратурна-грамадскага згуртавання «Шыпшына». А ў 1950 годзе адбываецца галоўны пераезд, галоўная эміграцыя ў жыцці Арсеньевай. Яна з Кушалем пераязджае ў Нью-Йорк і рэшту доўгага, вельмі доўгага свайго жыцця жыве ў Амерыцы. Яна паспытала горкага хлеба эміграцыі, яна магла разлічваць толькі на такія працы і прафесіі, на якія магла. Яна працуе на фабрыцы кансерваў, закрывае слоікі з гуркамі, зарабляе 85 центаў за гадзіну. А ейны муж Францішак Кушаль, як літоўскі пісьменнік, пра якога я недаўна вам апавядаў, як аўтар белага савана Шкема, працуе ліфтёрам. Іхны сын паліруе сталы на мэблевай фабрыцы. Разам з тым, гэтыя часы усплёск грамадзянскай актыўнасці Арсеньевай. Яна удзельнічае ў розных беларускіх арганізацыях. Яна працуе ў рэдакцыі газеты «Беларус». Яна працуе ў нью-йоркскім беларускім офісе «Радыё Свабоды». Паэтка стала адной з заснавальніц Беларускага інстытуту навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. Нават разглядалася на пасаду яго старшыні, але ўрэшце зрабілася сакратаркай. Яе можна пабачыць на беларускіх мітынгах і шэсцях. Яна актыўна працуе над сцэнарамі беларускамоўных святочных мерапрыемстваў. І, безумоўна, піша, прычым ейная паэтыка другі раз радыкальна змяняецца. Цяпер гэта вершы эміграцыі, цяпер гэта вершы ностальгіі, цяпер гэта прызнанне ў любові Беларусі, роднай зямлі, родным беларусам здалёк. І момант надрыву, момант болю, усё яснейшага ўсведамлення, што разлука, расстанне назаўжды робяць гэтыя вершы асабліва шчымлівымі. У 70-е гады паэтка адышла ад актыўнай грамадскай дзейнасці, пагрузіўшыся ў сямейныя справы, і на гэта былі свае прычыны. Яны з Кушалем пераязджаюць з Нью-Йорку ў Рочестер, таму што памірае іх невестка Наталля Кушаль, жонка іх сына, дачка кампазітара Міколы Шчаглова-Куліковіча. І цяпер бабуля з 67-го года мусіць даглядаць дваіх маленькіх унукаў. Старэнькі
Кушаль таксама мала чым адрозніваецца ад дзіцёнка. Увесь хатні клопат на Наталлі Арсеньевай. Часу для дзейнасці, часу для творчасці застаецца вобмаль. У 68-м Францішак Кушаль памірае. Арсеньева застаецца адзінай памагатай па доме, па гаспадарцы у свайго сына. Але потым унукі падрастаюць, і часу таксама робіцца болей. Паэтка вызваляецца дзеля грамадзянскай актыўнасці, паэтка атрымлівае больш часу для пісання. І ў 1979 годзе паміж Нью-Йоркам і Таронта у серыі Беларускага інстытута навукі і мастацтва, у арганізацыі якога брала ўдзел і Арсеньева, выходзіць яе фундаментальная выбраная за 50 гадоў з 20 па 70. Вершы даваенныя, вершы чыстай красы, узлёт патрыятычнай грамадзянскай лірыкі ваенных часоў і позняя эмігранцкая творчасць Арсеньевай. Вельмі раю вам знайсці і патрымаць у руках гэты томік. Томік з партрэтам Арсеньевай на вокладцы, томік з сімвалічнаю назваю «Між берагамі». Выдатная творца, якая адарвалася, але не абарвала ўсіх сувязяў з адным берагам, а ці укаранілася на другім, невядома. Вобразы Амерыкі патроху ўваходзяць у яе эмігранцкія медытацыі. Звычайна ў пейзажную лірыку. Раз-пораз яна дзівіцца, якая ж не такая гэтая зіма ў Нью-Йорку. Альбо наадварот, разгублена канстатуе ў гэтым абсалютна іншым свеце хмарачосаў, дзе так мала месца застаецца для прыроды, вясна даецца ў знакі. Вось яна у найдрабнейшых драбнічках, але яе немагчыма не пабачыць. Часам на хвалі пейзажнай і філасофскай лірыкі у гармоніі з прыродаю паэтка дазваляе сабе гарэзлівую самаіронію. Далікатную, трохі сумнаватую усмешку, прапаноўваючы улюбёнай паравіне года, восені, як бы адушыўляючы гэтую восень, прапаноўваючы ёй памяняцца месцамі з лірычнай гераіняю Наталлі Арсеньевай. Гэтак будзеш ты мной. Параслі быццам хутрам рудым узбярэжжы, хмызнякі ды лазоўе, і ўсё залатое. Восень, восень, калі ж напалам перарэжам мы з табою і ўцеху, і смутак упойны. Гэтак будзеш ты мной з маёй смагай і жалям. Я ж табою, зыркою і перапялёстай. Будуць людзі гукаць цябе проста Наталляй, а мяне клікаць восеней. Гэтак жа проста. Ты пачуеш, як моцна цвікі ўбіваюць, варагі і свае мне ў цёплае цела. Я ж пазнаю, як душыць імжака сівая, ліст па лісце на клёнах, як ніц маіх стеля. І пачну я табой паміраць на галінах, звонка, шчыра і жоўта, і зырка чырвона. А ты мной угарыся у вершах і чынах, я рудым пусталістам, а ты пуста звонам. А мо сэрцам змяняўшыся, буду я восень, што за ўсё залацей, ты ж найбольшым паэтам, пахінуся табе непажатым калоссям. Ты заплачаш мне песні, пачатай на гэта. Наталля Арсеньева працягвае тварыць да канца, актыўна займаецца перакладамі. Напрыклад, стварае сваю версію песні пра зубра Міколы Гусоўскага. Перастварае на беларускую Гёте, перастварае на беларускую Міцкевіча. Невялічкі раздзел з паэтычнымі перакладамі можна знайсці ў гэтай кнізе. Наталля Арсеньева звяртаецца ў вершах да важных, істотных для яе і для ўсіх нас датаў. Адарваная ад Беларусі фізічна, але не духоўна, яна зноў і зноў піша вершы, а таксама выдатную паэму «Косы» пра слуцкіх
паўстанцаў. Прычым косы, як можна было б падумаць, гэта не косы касінераў, гэта залатыя, а потым срэбныя, калі сівеюць, маці героя слуцкага паўстанца. Апроч гэтага, раз за разам зноў і зноў Арсеньева спрабуе адгукацца на знакавую для нас дату паўставання БНР 25 сакавіка. Адным з такіх вершаў я сёння і скончу. Гэта пераломны для паэткі 50-й год, год між берагамі, год мяжа і Рубікон. Гэта адна з вяршыняў арсеньеўскай патрыятычнай лірыкі. 25 сакавік. Ён прыйдзе гэты дзень, ён не прыйсці не можа. Ён прыйдзе і загудзе вясновы буралом, пакрышыць, размяце, раскідае, зніштожыць усё, што нам шляхі да хаты замяло. Ці чуеце? Аб ім шасціць быльнёг аселец, пяюць вятры ў лазе і звоніць крыга ў лёд, ахвяраю крыві, а слова стане целам і ўжо ніколі больш не ўстане чорны год. Няхай бярэмя він прыгнула нас, і крылы апалі, і хлеб чужы, нясмачны і важкі. Няхай нас апавіў тугой агорклый вырай. Трывайма. Ён ідзе, вялікі сакавік, ідзе і пад ногі рунь, яму кладзецца, таюць снегі, на паплавох зяленіцца трава. Радзіма, Беларусь, каханая, святая, благослови нас жить и веру захаваць. Вось жа, сябры, на абвяшчэнне арсеньеўскай кнігі экстрэмісткай можна адказаць чытаннем і перачытваннем ейных вершаў. Скажам, з іншых кніг, альбо з інтэрнэту, гэта не забаронена. Звярніце ўвагу на спасылкі пад гэтым відэо, а гэтым відэо, калі ласка, дзяліцеся, калі вы у бяспецы, і незалежна ад таго, дзе мы між берагамі, не дамо падзяліць нас аб'ядноўвае беларуская мова, беларуская культура, думанне пра найлепшую Беларусь і яе стварэнне. Жыве беларуская літаратура і жыве Беларусь.